Якая прыгажосць! О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бачыце, якая ў мяне прыгожая новая сукеначка? Ой, мне яе Надзейка яшчэ 8 сакавіка падарыла. Заўтра на заняткі пайду менавіта ў гэтай сукенцы. Ромео, прывітанне, сябры. Салют, Рыся. Чым зоймемся, Янчка? Ай, Рыся, спачатку паглядзі на мяне уважліва. Ну, паглядзела. І што ўбачыла? Нічога асаблівага. Проста мая сяброўка Яна. Рыся, калі будзеш такой няўважлівай, можаш страціць сяброўку. Ромео, Яна, не трэба так гаварыць. Калі я чагосьці не бачу, падкажы. Добра, падказваю. Звярні ўвагу на маю сукенку. Сукенка як сукенка. Ці я зноў чагосьці не заўважыла? Ай, усё табе трэба тлумачыць. Рыся, у мяне новая, вельмі прыгожая сукенка. Ромео, і ўсё? А гэтага мала? Яночка, прабач, але ў цябе ўсе сукенкі прыгожыя, а яшчэ іх столькі. Усе немагчыма запомніць. Добра, прабачаю. Дык прыгожая сукенка? Прыгожая, Армаў, і хопіць ужо пра адзенне. А што? Тэмы адзення і моды вельмі цікавыя, асабліва для дзяўчынак. Не для ўсіх. А, зразумела. Для цябе, Рыся, цікавыя тэмы гэта бег, скокі і розныя там рэкорды. Армаў, спортам павінны цікавіцца ўсе, бо спорт гэта здароўе. Ой, ну прыдумала. Я абсалютна здаровая і без спорту твайго выдатна абыходжуся. Армаў, а зараз ты, Яночка, можаш страціць сяброўку. Ну і калі ласка, навошта мне сяброўка, якая ў модзе не разбіраецца? Вось яно як, тады і мне сяброўка, якая спортам не цікавіцца, не патрэбна. Добры вечар, дзетачкі мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. Добры вечар, Армаў. А што гэта ў нас такая цішыня? І чаму сяброўкі паасобку сядзяць? А мы больш не сяброўкі. Хо, вось дык навіна. Што здарылася? Нічога. Не, каб нічога не здарылася, вы б гулялі разам, а вы сядзіце надзьмутыя, хуценька дзяліцеся. Што ў вас тут адбылося? Дзядуля, гэта нашы дзявочыя сакрэты. Не звяртайце ўвагі, Армаў. Ну, калі так, давайце разам пасядзім моўчкі. Армаў. О, Рыся, ты чуеш? Што? Хтосьці уздыхае. Гэта гледачы ўздыхаюць, Армаў. Яны збіраліся пагуляць ці паслухаць цікавую гісторыю. А чуюць толькі ахі ды охі. Армаў, сорамна. Яночка, даруй мне, калі ласка. Ты сапраўды вельмі модна апранаешся. Можна сказаць, ты самая модная дзяўчынка ў калыханцы. І ты мне даруй, Рыся, ты самая спартыўная дзяўчынка. А хочаш, я буду з табой кожны дзень гімнастыку рабіць? Я не супраць. Хаця табе хапае актыўнасці, ты ж танцамі займаешся. Дзядуля, а вы чаго маўчыце? Мы памірыліся. Маўчыць. Армаў, Яночка, дзядуля, напэўна, на нас пакрыўдзіўся. З чаго ты ўзяла? Ды мы спачатку сварыліся і на яго забыліся. А потым мірыліся і зноў на яго забыліся. Армаў, ай-ёечкі, трэба хутка прабачэння прасіць. Дзядулечка, даруйце нам! Мы зусім не хацелі вас пакрыўдзіць. А, хто? Дзе? А, Ой, мы тут, у калыханцы. І мы ў вас ужо прабачэння папрасілі, дзядуля, хопіць маўчаць. Вы ж самі казалі, што ўсе могуць памыліцца і трэба ўмець дараваць. Кветачкі мае, у нас у пакойчыку так ціха было, што я, шчыра кажучы, узяў і задрамаў. І нічога не чулі, Рмо? Не-не-не, нічога, маленечкі, я ж вам кажу, задрамаў, бо крыху стаміўся за дзень. Ой, як здорава, што дзядуля не пакрыўдзіўся. І як нам пашанцавала, што ён не адчуў, як непрыгожа мы сварыліся, Рмо. Якія ў мяне кветачкі самастойныя ды разумныя, без маёй дапамогі ва ўсім разабраліся. Што вы кажаце, дзядулечка? Ой, кажу, што ганаруся сваімі дзяўчынкамі. Вы такія сяброўскія, такія выхаваныя. Мау, але. Маўчы, Рыся. Ваша выхаванне, дзядулечка. Вось толькі не разумею, чаму, калі я прыйшоў, вы моўчкі сядзелі. І так доўга, што я ажно паспеў задрамаць. А гэта мы. Мы думалі. Ай-оячкі, і пра што ж так глыбока задумаліся мае кветачкі? Пра тое, які мульцік сёння будзем разам глядзець, Рмаў. Пра моду? Ці пра спорт. Рмаў, а лепш, дзядулечка, вы выбераце мультфільм. Правільна, каб ён быў цікавым для ўсіх. Усё для вас, мае кветачкі. Зручней уладкоўвайцеся. Казка пачынаецца. А зараз, кветачкі мае, час да адпачынку рыхтавацца. Так што бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі. А потым адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмаў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.